Жылі-былі дзед ды баба. Быў у іх кот. Дзед кашалі плёў, баба кудзелю прала, а кот на мышэй паляваў. Вось аднойчы вырашыў кот на паляванне ў лес пайсці. Пайшоў, ды і заблудзіўся. Шукаў дарогу дадому, ды так і не знайшоў. Сеў пад ялінай і плача. Тым часам міма прабягала лісіца. Убачыла кота. Спынілася і глядзіць. Ніколі яна яшчэ такога звера не бачыла. «Ты хто?» – пытаецца. «Я кот Мурлыкавіч». «А чаго ж ты, кот Мурлыкавіч, плачаш?» Расказаў ёй кот пра сваю бяду. «Ну, – кажа лісіца, – ці ж гэта бяда? Пойдзем, калі хочаш, да мяне жыць. Будзеш у мяне за гаспадара». Згадзіўся кот. Прыйшлі яны да лісіцы. А ў яе дома курэй столькі, што не злічыць. І смажаных, і вараных. Наеўся кот і спаць лёг. Тым часам бяжыць па лесе воўк. Бяжыць, лапамі стукае. Топ-топ, туп-туп, топ-туп. Пачула лісіца шум. Выскачыла з хаты, ды як закрычыць: «Хто гэта адважыўся ў маім лесе шумець? Хто майму гаспадару спаць не дае?» «У цябе гаспадар з'явіўся?» – пытаецца воўк. «Хто ж ён?» «У мяне не гаспадар, а гаспадарыша! Хвост з памялішча, як махне, адразу заб'е!» Здзівіўся воўк. Цікава яму стала, што ж гэта за гаспадар такі. «А ці можна, лісенька, хоць адным вокам паглядзець на твайго гаспадара?» «Паглядзець-то можна», – адказвае лісіца. «Але без пачастунку да яго лепш не прыходзь». «Добра, будзе пачастунак», – сказаў воўк і пабег далей. А лісіца ў хату вярнулася. А тым часам ідзе па лесе мядзведзь. Ідзе, сучкі пад ім трашчаць, галінкі ламаюцца. Трэсь лом, трэсь лом, трэсь лом. Пачула гэта лісіца. Выскачыла з хаты, ды зноў крычаць пачала: «Хто гэта ў маім лесе шуміць? Хто майму гаспадару спаць не дае?» «А хто ж у цябе гаспадар?» – пытаецца мядзведзь. «У мяне не гаспадар, а гаспадарышча! Хвост з памялішча, як махне, адразу заб'е!» Зацікавіўся мядзведзь, што гэта за гаспадар у лісіцы, што хвастом забіць можа. Ён і гаворыць: «А ці нельга было б, лісічка, сестрычка, хоць адным вокам на гаспадара твайго паглядзець?» «Паглядзець можна», – адказвае лісіца. «Толькі без пачастунку да яго не прыходзь. Мой гаспадар паесці любіць». «Добра», – згадзіўся мядзведзь і далей пайшоў. Прыбягалі яшчэ да лісіцынай хаткі дзікі клан і заяц-шарак. Іх лісіца сваім гаспадаром напалохала. Вось сабраліся звяры і задумаліся, якія ж пачастункі лісіцынаму гаспадару прынесці. Думалі яны, думалі, нарэшце мядзведзь і кажа:
Давайте вось як зробім. Згатуем смачны абед, ды ў госці яго з гаспадыняй запросім. Але што ж на абед згатаваць? І вырашыў мядзведзь прынесці мёду калоду. Воўк барана, кабан жалудоў, а заяц капусты. Вось загатавалі яны абед і сталі раіцца, каму з іх ісці лісіцу і яе гаспадара запрашаць. Мядзведзь і кажа: Я тоўсты, мне хадзіць цяжка. А я за цэлы дзень так набегаўся, што мне ногі баляць, сколіць воўк. А я складана гаварыць не ўмею, кажа дзік. І толькі заяц прамаўчаў, стоячы ў баку. Вось і вырашылі звяры паслаць яго. Хто ж яшчэ так хутка бегаць умее? Прыбег заяц да лісіцынай хаткі, пастукаў лапкай у шыбіну, зажмурыўся ад страху і спалоханым голасам прапішаў: Добрый дзень, шаноўныя гаспадары, просяць вас мядзведзь, воўк і дзік, прыходзьце, калі ласка, да нас у госці на абед. Сказаў гэта заяц адным дугам і ходу назад. А звяры падрыхтаваліся гасцей сустракаць. Сядзяць, пачастункі разлажылі і чакаюць. Тут заяц і кажа: Не, браткі, так сядзець боязна. Хто яго ведае, які там гаспадар у лісіцы? А што, калі наш абед яму будзе не даспадобы? І ён усіх нас хвастом пазабівае. Лепш давайце схаваемся і на яго здалёк паглядзім, ды так, каб ён нас не заўважыў. Звяры згадзіліся з мудрай зайцавай парадай і пачалі хавацца хто куды. Мядзведзь на дуб залез, дзік у мох зашыўся, воўк у кусты забраўся, а заяц у траве схаваўся. І як толькі схаваліся яны, прыйшлі лісіца з катом на палянку. Чуе кот, мясам запахла. Бачы, цэлы баран ляжыць. Узрадаваўся кот, шэрсць наставіў, натапырыў вусы і на барана накінуўся. Есць, бурчыць і крычыць ад задавальнення: Мяу-мяу! Мяу-мяу! Звяроў аж страх узяў. Ім здалося, што ён крычыць мала-мала. Ну і звяруга, кажа воўк, мне бы за дзень з такім баранам не ўправіцца, а яму ўсё мала. А дзік у моху ляжыць і ад страху трасецца ўвесь, хвост так і верціцца. Кот і падумаў, мыш з норкі вылазіць. Як скокне, ды як учэпіцца кіпцюрамі ў дзіка ў хвост. Падскочыў дзік і кінуўся ўцякаць. Толькі галінкі затрашчалі, а кот спужаўся, як ускочыць на дуб. Ну, думае мядзведзь, гэта ён мяне заўважыў, трэба ратавацца, пакуль не позна. І стаў з дуба злазіць. Не ўтрымаўся, ды і грымнуўся проста на куст, дзе воўк сядзеў. А таму здалося, што гэта сам лісіцын гаспадар напаў на яго. Усхапіўся воўк і ходу далей ад бяды. А мядзведзь за ім несецца, трэсь-слом, трэсь-слом. І беглі яны так, што ледзьве заяц іх дагнаў. Спыніліся, аддыхаліся, заяц і кажа: Каб не паслухаліся, ды не схаваліся, ён бы ўсіх нас з'еў. Ну і страшэнны ж звер. А лісіца з катом наеліся і да хаты вярнуліся. І сталі з таго часу ўсе звяры ў лесе іх баяцца. Лісіцыну хатку бокам абходзяць, а пры сустрэчы імкнуцца хутчэй уцячы. Вось ужо праўду кажуць разумныя людзі. У страха вочы вялікія.